захаваем гістарычную памяць разам. Кожны з нас памятае імёны герояў. Леў Ефімович Маневіч, легендарны савецкі разведчык-нелегал, герой Савецкага Саюза. Агентурны псеўданім Льва Маневіча Эцьен, ён жа Конрад Кертнер, ён жа палкоўнік Старасцін. Напрыканцы 20-х гадоў мінулага стагоддзя кіраваў рэзідэнтурай савецкай разведкі ў Італіі. Падчас сваёй дзейнасці перадаў у цэнтр шмат цэннай інфармацыі пра ваенныя распрацоўкі адразу некалькіх еўрапейскіх дзяржаў. У 1936 годзе Леў Маневіч быў арыштаваны італьянскай контрразведкай. З 1937 па 1945 ён прайшоў усе кругі пекла ў італьянскіх турмах і нямецкіх канцлагерах. І нават тады ён перадаваў разведданыя ў Савецкі Саюз. Такога унікальнага выпадку не было ў гісторыі ні адной з разведак свету. 5 мая 1945 года Льва Маневіча вызвалілі амерыканскія войскі. 9 мая ён памёр ад цяжкай хваробы. У 1972 годзе на экраны выйшаў мастацкі фільм Веніаміна Дормана «Земля да востребования», прысвечаны жыццю і подзвігу легендарнага савецкага разведчыка. У Чаўскім раённым музеі ў гонар славутага земляка Льва Ефімовича Маневіча створана экспазіцыя. У Чаусах і Магілёве ёсць вуліцы імя героя. Яны змагаліся, каб мы, нашчадкі, жылі ў міры. І мы будзем заўсёды памятаць імёны герояў.